Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 15. Вокзал Волотова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Карповича. Прыпынак. Вулица Карповича. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вулица Сялянская. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 15. Вокзал Волотова. Прыпынак. Вулица Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Плошча Ленина. Прыпынак. Плошча Ленина. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Цирк. Прыпынак. Цирк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Фабрика 8 Соковика. Уважаемые пассажиры, своевременно готовьтесь к выходу. Во время движения держитесь за поручни. Прыпынак. Фабрика 8 Соковика. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Универмаг Гомель. Прыпынак. Универмаг Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Университет імя Франциска Скарыны. Прыпынак. Университет імя Франциска Скарыны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гостиница «Турист». Паважаныя пасажыры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пасажыр, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак. Гостиница «Турист». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Открытое акционерное товариство «Рамбыттехника». Прыпынак. Открытое акционерное товариство «Рамбыттехника». Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Тимофеенкі. Паважаныя гамяльчане і госці нашага горада. Вас вітае камунальнае унітарнае прадпрыемства «Гар-Электратранспарт». Жадаем прыемнай паездкі. Заўсёды рады бачыць вас у ліку сваіх пасажыраў. Прыпынак. Вуліца Тимофеенкі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Улица Малайчука. Паважаныя пассажиры, своечасова аплачвайце свой праезд. Пассажир, які не аплаціў праезд да наступнага прыпынку, пасля ўваходу ў салон тралейбуса лічыцца безбілетным і падвяргаецца штрафу. Прыпынак. Улица Малайчука. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Гомель-Водоканал. Прыпынак. Гомель-Водоканал. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Професійны ліцэй будаўнікоў. Прыпынак. Професійны ліцэй будаўнікоў. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Крупскай. Паважаныя пассажиры, нагадываем, что при отсутности билета и намера набыть его у водителя, пассажир обязаны уваходить у транспортный сродок праз пярэднюю дзверы и на пачатку руху троллейбуса набывать и компостовать набытый билет. Прыпынак. Вуліца Крупскай. Осторожно, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Каменшчыкава. Прыпынак. Вуліца Каменшчыкава.
Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Агаренки. Припинок. Вулиця Агаренки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Храм Преображення Господнього. Уважаемые пассажиры, нагадываем, что оплата проезду ажыццяўляецца да пачатку поездки. Пераканацца ў наявнасці білета, а таксама грашовых сродкаў на рахунку электроннай сістэмы аплаці неабходна да ўваходу ў тралейбус. Припинок. Храм Преображення Господнього. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Волотова. Концовий. Припинок. Волотова. Концовий.